Запавольванне эканамічнага росту і павелічэнне цэнаў, як сітуацыя адаб'ецца на гаманцах беларусаў. Экстрэмальная спёка і залевы зноў вяртаюцца, і скандал вакол фонду салідарнасці «Байсол». Пра гэта, між іншага, у сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Заходнія рынкі страчаныя праз санкцыі, расійскія і кітайскія таксама сыходзяць. Стаўка на далёкую дугу не спрацавала. Дэманстраваць нейкія сур'ёзныя поспехі айчыннай эканоміцы аніяк не выпадае. А таму хоць нейкі эканамічны рост яшчэ захоўваецца, аднак робіцца ён усё маруднейшы. Не абышлося тут і без расійскага следу. Тэму працягне Валера Руселік. Айчынная эканоміка перажывае не найлепшыя часы. Паводле аналізу даследчага цэнтру «Бюрок», роста валавога ўнутранага прадукту ў Беларусі ў другім квартале сёлета запаволіўся, а ў апрацоўчай прамысловасці наагул сышоў на 0. Гэтак у чэрвені роста ВУП склаў антырэкордныя 0,3%. Гэта найніжэйшы паказнік амаль за 30 месяцаў. Сярод асноўных прычынаў спад попыту беларускай прадукцыі на расійскім рынку. Зрэшты, як тлумачаць у цэнтры «Бюрока», здзіўляцца тут няма з чаго. У эканоміцы нашых усходніх суседзяў назіраюцца аналагічныя працэсы. И, безусловно, белорусская экономика тоже реагирует. То есть если замедляется рост в России, это означает, что бизнес-активность тоже замедляется, соответственно, спрос не такой большой, в том числе на белорусские товары. При гэтым айчынныя склады літаральна забітыя незрэалізаванай прадукцыяй, што стварае дадатковыя перадумовы для далейшага скарачэння вытворчасці. Сэнсу вырабляць на продаж тое, што ў выніку не ўдасца прадаць, няма. Пры гэтым не варта беларусам сур'ёзна спадзявацца і на другое дыханне для сваёй эканомікі праз пашырэнне вытворчасці на вайсковыя патрэбы Крамля. І справа тут, паводле расійскага эканаміста Мікалая Кульбакі, не толькі ў дэфіцыце працоўных рук, адсутнасці адпаведных тэхналогіяў і гатовых вытворчых магутнасцяў. Довольно сильная такая, во многом отчасти параноидальное отношение силовых органов российских, вам вполне знакомое, к безопасности, да, в том числе и к производственной безопасности, состоит в том, что, скорее всего, они очень неохотно будут отдавать на условный аутсорс какие-то вещи в Беларусь. Зрэшты, ужо ў жніўні эканамісты прагназуюць паляпшэнне дынамікі, дзякуючы чаканаму сезоннаму патанненню сельскагаспадарчай прадукцыі. У выніку, паводле Бюрок, за год агулам рост ВУП можа скласці каля 2%. Што азначаюць гэтыя лічбы для шараговых грамадзянаў? Усё проста. Чым большы рост ВУП, тым большае эканамічнае развіццё і тым больш грошай у прадпрыемстваў. Адпаведна, больш магчымасцяў у іх падвышаць людзям заробкі. І наадварот. Когда же мы видим замедление этого экономического развития, то, соответственно, возможности то есть те же возможности повышения зарплат, они, конечно, снижаются. А вось цэны якраз-таки працягнуць расці. Ужо ў чэрвені гадавая інфляцыя паскорылася да 7,3%, а ў гадавым вымярэнні і да ўсіх 10%. Валер Руселік, Белсат. У індустрыяльным парку «Вялікі камень» рэалізуюць беларуска-кітайскі праект па выпуску беспілотнай авіятэхнікі. Паводле прадстаўніцы Інстытуту эканомікі Акадэміі навук Алены Прасніковай, там вырабляюць лятальныя апараты, рухавікі, сістэмы сувязі і іншыя тэхналогіі, прызначаныя для мірнага выкарыстання. Аднак ці насамрэч праект мае выключна грамадзянскую скіраванасць? Мы запыталіся ў беларускага добраахвотніка Андрэя Кушнярова. Я не говорю о том, что там будут создавать что-то именно военное, но, в принципе, гражданские дроны можно вполне себе использовать для войны. Ну, соответственно, даже военные дроны, которые нам приходят, все равно мы модифицируем тем или иным образом. Вот, поэтому направление перспективное. Ну и, скорее всего, в больших массах, скажем так, гражданским людям не особо-то нужны дроны, учитывая те ограничения, которые на них накладываются все больше и больше в современных странах. Поэтому массовое производство – это, скорее всего, все-таки не про гражданские дроны.
Коррупция у агропромысловом комплексе и лесной господарцы. Гэткія факты злоўжывання ўладай выявілі работнікі ў барацьбе з эканамічнай злачыннасцю на прадпрыемствах Меншчыны, а таксама у Берасейскай і Віцебскай вобласцях. Як паведамілі ў Міністэрстве ўнутраных справаў, 5 чыноўнікаў рэгулярна атрымлівалі грошы ад прадстаўніка камерцыйнай фірмы за прасоўванне інтарэсаў, падпісанне дамоваў, актаў прыёмкі і паскарэнне аплаты за рамонт сельгастэхнікі. Сумы хабараў даходзілі да некалькіх тысячаў рублёў. Пракуратура распачала крымінальную справу ў дачыненні службовых асобаў і бізнэсоўца. Разгар праверак не толькі ў дэпартаменту фінансавых злачынстваў, але і ў камітэту дзяржаўнага кантролю. Гэтак ведомства спраўдзіла, што дзеля навядзення парадку робяць гарадзенскія выканкамы і калгасы. Прыйшоў жа камітэт да высновы, што робяць недастаткова. Падрабязней Аліна Скрабунова. Выканкамы гарадзеншчыны заніжаюць задачы ў добраўпарадкаванні, не ўлічваюць рэальныя патрэбы насельніцтва, дапускаюць факты безгаспадарчасці. Гэта вынікае з пастановы камітэту дзяржаўнага кантролю ў вобласці, якую мы атрымалі ад ініцыятывы «Белпол». Калі адказныя за рашэнне і за іх выкананне супрацоўнікі выканкамаў, прызначаныя па вертыкалі ўлады зверху донізу, то натуральна яны будуць глядзець у вочы і ў рот вышэйстаячаму кіраўніцтву, а не думаць пра рэальныя патрэбы жыхароў. З этого і вынікаюць тыя праблемы, якія звязаныя ў тым ліку і з добраўпарадкаваннем. Камітэт звяртае ўвагу, што з пачатку года і да 25 чэрвеня у службу 115 ад жыхароў вобласці паступіла больш за 3000 заявак наконт праблемаў з добраўпарадкаваннем. Большасць з іх сведчыць пра неадпаведны стан малых архітэктурных формаў, незадавальняючы стан ходнікаў, наяўнасць калдобінаў на прыдымавых тэрыторыях і неабходнасць рамонту дзіцячых пляцовак. Здаецца, сервіс 115 павінен быў падсвяціць чыноўнікам рэальныя праблемы насельніцтва, але яны іх упарта не бачаць. Рэальнасць зусім іншая. Яна сутыкаецца з адсутнасцю бюджэтных сродкаў, з тымі прыярытэтамі, якія надаюцца ў рамках нейкіх больш маштабных нацыянальных праграмаў, калі, скажам, ёсць задача ўсім у гэты год ці месяц садзіць дрэвы, будуць думаць пра дрэвы, а не пра архітэктуру і гэтак далей. І праблемы не толькі ў горадзе, але і ў вёсцы. Гэтак на 27 фермах і сельскагаспадарчых комплексах у вобласці камітэт выявіў адсутнасць агароджы. Нету ограждения, да? Давайте посмотрим, если забор будет стоять, корова больше будет молока давать или теленок лучше будет расти. Нет, это просто, да, действительно, у нас в стране надо все обнести забором, чтобы показать какой-то порядок, чтобы можно будет спрятать бесхозяйственность, бардак. Вот этот бардак, который Лукашенко, кстати, 30 лет это слово повторяет, бардак, да, у нас в стране. Вот этот бардак спрятать за забором. Але адсутнасць агароджы не самая вялікая праблема, якую выявілі падчас правяранняў. Гэтак у шэрагу калгасаў бракуе рамонту, ці ён зроблены неякасна. Не стае пад'язных дарог, адсутнічаюць у абарачэнні меліярацыйныя землі. Почему не введены в оборот там мелиорированные земли, да? Основная причина, потому что инициатива этой мелиорации исходила сверху. Не надо было фермеру, у него не было потребности в этой земле, да? А была потребность в освоении средств. То есть министерство выделило деньги на мелиорацию, земли освоили, а никому они не нужны. То есть сейчас надо новые приказы сдать, чтобы кто-то их обработал. У выніку камітэт дзяржкантролю пастанавіў выканкамам і калгасам ліквідаваць выяўленыя парушэнні і перагледзець план працаў у добраўпарадкаванні з улікам рэальных патрэбаў насельніцтва. Тэрмін на выпраўленне вызначылі ад некалькіх месяцаў да паўгода. Аліна Скрабунова, Белсат. У гарадку райцэнтра ў Віцебскай вобласці людзі скардзяцца на дрэнную ваду не першы год. Гатаваць на ёй проста небяспечна. З адпаведнай праблемай у рэдакцыю парталу .by звярнулася мясцовая жыхарка Марына. Жанчына апісала праблему. З крана ўцячэ гарачая вада колеру кавы. Сітуацыя з халоднай вадой не нашмат лепшая. Паводле жанчыны, гэтая праблема назіраецца на ўсёй вуліцы Гагарына. Людзі звярталіся ў камунальныя службы, аднак там сцвярджаюць, што вада адпавядае нормам. І калі праблему і выпраўлялі, то на некалькі дзён. У Віцебск аблводканале адзначылі, што прыступілі да рэканструкцыі мясцовай станцыі абезжалезвання. Праблема з вадою і ў Менскім раёне. Тут людзі скардзяцца на непрыемны пах і дрэнную якасць вады.
Жыхары мяркуюць, справа ў перавышэнні нормаў паводле жалеза. У водаканале Менскага району распавялі, што вода ідзе з прыроднай свідравіны і сапраўды мае перавышэнне павышаныя паказнікі жалеза, мутнасці і марганцу. Выправіць праблему павінна станцыя ачышчэння, што могуць усталяваць у трэцім квартале сёлета, калі будзе адпаведны бюджэт. У Менску на вуліцы Солтыса гарэў інтэрнат. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, узгаранне адбылося ў двухпакаёвай кватэры на 3-м паверсе. Адпаведны выклік паступіў ратавальнікам прыблізна а палове 10-й раніцы. У выніку абышлося без пацярпелых. МНС разам з адміністрацыяй інтэрнату эвакуявалі з будынку 50 асобаў, сярод іх 15 дзяцей. Ратавальнікі аператыўна ліквідавалі пажар, пасля правялі работы, звязаныя з тактычнай вентыляцыяй паветра ў будынку. Для гэтага выкарыстоўвалі адмысловыя дымасмокі. Прычыну здарэння удакладняюць. Владимир Зеленскі агучыў склад украінскай дэлегацыі для чарговага раунду перамоваў з Расіяй. Яе ўзначаліць сакратар Рады нацыянальнай бяспекі, былы міністр абароны Украіны Рустэм Умеров. У склад дэлегацыі ўводзяць таксама прадстаўнікі украінскай выведкі, МЗС і офісу прэзідэнта. Напярэдадні новы раунд перамоваў распачнецца ў Турцыі ўжо заўтра. Паводле Владимира Зеленскага, Кіеў гатовы да дыпламатыі дзеля вызвалення палонных, вяртання выкрадзеных Расіяй украінскіх дзяцей ды спынення забойстваў. Плануюць абмеркаваць рыхтаванне сустрэчы украінскага і расійскага лідараў. Як зазначыў Зеленскі, толькі беспасярэдняя камунікацыя можа прывесці да рэальнага завяршэння вайны. Палітолог і прэзідэнт аналітычнага цэнтру «Палітыка» Олег Лясны пракаментаваў нашаму каналу, ці варта чакаць згоды паміж бакамі подчас гэтай сустрэчы. У нас диаметрально противоположные позиции, и мы прекрасно понимаем, что Путин по доброй воле не откажется от своих ультиматумов. Санкции плюс поставка необходимого вооружения. И в таком плане будет давление на Российскую Федерацию. Тогда, может быть, мы увидим, что они будут более конструктивны. Назаўтра ў Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі праз шквалісты вецер, ліўні і навальніцы. Раніцай у асобных раёнах магчымы туман, а днём тэмпература паветра прагназуецца да 27 градусаў. Экстрэмальныя ўмовы надвор'я ёсць непасрэдным наступствам змены клімату. Ступень адказнасці шэрагу краінаў за іх акрэсліць суд. Міжнародны суд ООН рыхтуе вердыкт, што да абавязальніцтваў у змаганні з кліматычнымі зменамі. Юлія Цяльпук працягне. Днём было до плюс 30, а ўначы тэмпература спадзе до 9 градусаў. Пасля некалькіх дзён без парасонаў у Беларусі зноў навальніцы і залевы. У Гомельскай, Берасцейскай, Менскай і Гарадзенскай вобласцях памаранчавы ўзровень небяспекі, імавернасць стыхійных бедстваў. Все это влияет, естественно, на нашу с вами жизнь, на дома, инфраструктуру. К сожалению, это приводит даже к человеческим смертям, как мы видели в Беларуси даже, ну и, соответственно, к экономическим убыткам в стране. Пры гэтым Беларусі няма ў спісе краінаў, якія наймацней цярпяць ад наступстваў змены клімату. Наймацнейшыя сёлета штормы і залевы зафіксаваныя ў штаце Колумбія, США. У Аўстраліі, па якой прайшоўся знішчальны цыклон Альфред. Гэта першая гадзіна пасля шторму Эрмінія ў заходняй Францыі. А на гэтых кадрах наступствы шторму Эовін у Вялікабрытаніі ды Ірландыі. Парывы ветру дасягалі 183 км на гадзіну. Гэта быў наймацнейшы шторм, што мы бачылі ад пераезду ў Голвей 25 гадоў таму. Вельмі страшна. Ноччу было асабліва дрэнна. Больш не хацелася б бачыць такое. Бразілія, Японія, США апошнія сутыкнуліся з найбольшымі стратамі ад стыхійных бедстваў. Праз залевы і тарнада, але галоўным чынам з-за лясных пажараў. Напрыклад, Калфая ў Лос-Анджелес забраў жыцці 28 чалавек і пашкодзіў або знішчыў больш чым 16 000 будынкаў. Высокія тэмпературы і вельмі сухая атмасфера ўсё часцей выклікаюць смагу. Гэта калі перагрэтая атмасфера выцягвае больш вільгаці з расліннасці на паверхні зямлі. Сухая расліннасць лягчэй загараецца і вельмі лёгка згарае. Сохне ўраджай, праз што імкліва растуць кошты на некаторыя культуры, як кава і какава. Сёлета Аргенціна, найбуйнейшы ў свеце экспартёр соевага алею і шротаў і нумар 3 ў зборы кукурузы, знізіла свае біржавыя прагнозы на бягучы ўраджай. Такія навіны моцна ўплываюць на сусветную эканоміку.
І частковая віна за гэтае змяненне ляжыць на індустрыяльнай дзейнасці чалавека, якая вядзе да росту выкідаў вуглякіслага газу ў атмасферу, што спрыяюць росту сярэднегадавой тэмпературы планеты. Пацяпленне – гэта толькі адзін з фактараў ува ўсім абмеркаванні экстрэмальных пагодных і кліматычных з'яваў, але менавіта ён робіць іх больш частымі. Калі казаць пра Еўропу, то мы назіраем відавочнае павелічэнне колькасці перыядаў моцнай спякоты і больш частыя навальніцы. Бяднейшыя краіны імкнуцца праз суд прыцягнуць індустрыяльныя краіны-забруджвальніцы да адказнасці за шкоду, учыненую кліматычнай сістэме. Акурат заўтра ў Газе абвесцяць заключэнне ў гэтым пытанні. Але не пабачым канкрэтных судовых санкцыяў. Разлік на папраўкі ў нацыянальных заканадаўствах. Міжнародны суд акрэсліць, якія абавязацельствы ў дачыненні клімату маюць краіны згодна з міжнародным правам. Юлія Цяльпук, Белсат. Чарговы скандал у дымсілах. Некалькі актывістак абвінавачваюць кіраўніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака у рассылцы ім непрыстойных фота так званых дыкпікаў. Гісторыя стала рэзананснай. Андрэй Стрыжак выбачаўся, а меркаванне дэмакратычна настроеных беларусаў раздзяліліся. Як сітуацыя паўплывае на рэпутацыю самога фонду «Байсол» і чым скончыліся падобныя прэцэдэнты ў іншых еўрапейскіх краінах. Марыя Сасой. Грамадскі дзеяч і кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак апынуўся ў цэнтры скандалу. Некалькі дзяўчат агучылі Еўрараду, што той дасылаў ім фотаздымкі інтымнага характару. Пакуль сваімі гісторыямі падзяліліся дзве актывісткі. Аднак, як сцвярджаюць журналісты медыа, ахвяраў болей – 7 асобаў. На апублічванне хутка зрэагаваў і сам Андрэй Стрыжак. У сваім фэйсбуку ён зрабіў допіс, у якім у выбачальнай форме прызнаў праўдзівасць інфармацыі. Аднак адзначыў, што не меў намеру кагосьці пакрыўдзіць ці зачапіць. Уся гэтая гісторыя выклікала рэзананс і абмеркаванне ў беларускім асяродку. Кожны скандал, кожная падобная сітуацыя заўсёды адлюстроўваецца на даверы беларусаў да нас і міжнароднай супольнасці да нас. Усе медыйныя людзі беларускай супольнасці несуць адказнасць за свае дзеянні і за агульную справу. Так, і такі, гэта адлюстроўваецца заўсёды на ўсіх. І заўсёды патрэбны час і празрыстасць, адкрытасць, і каб аднавіць давер. Мы намагаліся паразмаўляць з Андрэем Стрыжаком пра яго найдалейшыя дзеянні ў выхадзе з сітуацыі. Аднак пакуль ад дадатковых каментароў ён устрымліваецца. Тады Белсат звярнуўся да нарвежскага хельсінскага камітэту, аднаго з асноўных партнёраў фонду «Байсол». Гэтыя навіны толькі што паступілі да нас, і ў нас не было часу, каб праверыць інфармацыю, а таксама падняць гэтае пытанне са Стрыжаком і «Байсол». Аднак падобныя дзеянні будуць рэзка супярэчыць этычным стандартам нарвежскага хельсінскага камітэту, што мусяць падпісваць нашыя партнёры. Парушэнне этычных стандартаў відавочна можа пашкодзіць рэпутацыі гуманітарнага фонду дапамогі палітычным зняволеным у Беларусі. Камітэт будзе сачыць за гэтым пытаннем. Аднак наўрад ці удар па рэпутацыі кіраўніка арганізацыі прывядзе да яе ліквідацыі, упэўненыя нашыя суразмоўцы. Гэта вялікая каманда прафесіяналак, таму давайце, калі ласка, не змешваць. Безумоўна, гэта страта рэпутацыі, безумоўна, гэта удар па ўсёй арганізацыі, але пры гэтым я не лічу, што гэта раўно закрыць «Байсол». Я не лічу, што ў нас выжжанае поле і няма зусім актывістак, якія б маглі добра ўзначальваць такую арганізацыю. Фота інтымнага характару – маштабная праблема. Яшчэ ў 2017 годзе кампанія «Статыста» правяла пытанне ў Вялікай Брытаніі. Удзел у ім узялі 2353 асобы. Ад траціны да паловы жанчын ва ўзросце ад 18 да 36 гадоў прызнавалі, што атрымоўвалі непрыстойныя здымкі. Ёсць і прэцэдэнты, калі вядомым людзям такія паводзіны каштавалі рэпутацыі і кар'еры. Гэтакую адстаўку падалі мэр французскага гораду Гаур Люк Леманье і дырэктар нідерландскага футбольнага клубу «Аякс» Марк Оуэрмарс, калі сталася вядома пра рассыланне непрыстойных паведамленняў і фота жанчынам. На ўзроўні развязу, на жаль, няма агульнага крымінальнага кодекса, ёсць проста нацыянальны кодекс. Таму мы будзем ўсё ж такі абмежаваны нацыянальным заканадаўствам кожнай краіны ў развязу. На жаль, на сённяшні момант заканадаўства не кожнай краіны адпавядае сучасным метадам злачынства, менавіта так званым cybercrimes. Аб'яднаны пераходны кабінет ужо асудзіў падобныя дзеянні ў сваёй заяве аб этычных нормах. Марыя Сасой, Белсат.
У аб'ектыве на сёння ўсё, а больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзём разам з Алесем Залевскім. Так, вітаю, шановне спадарства. Сёння у нас у выданні тэма для дарослых, а дакладней для спелага грамадства. Абмяркуем наступствы для дэмакратычных сілаў і беларусаў у цэлым. Гісторыі рассылкі актывісткам эратычных фотак з боку кіраўніка фонда Байсол. Гэтая тэма неўзабаве, а пакуль агляд самых цікавых публікацый на нашай старонцы belSat.eu. Нягледзячы на слабую дынаміку беларускай эканомікі ў другім квартале, заробкі працягваюць павольна, але упэўнена расці. Пра гэта паведаміў эксперт даследчага цэнтру БРОК Анатоль Харитончык падчас брыфінгу, прысвечанага стану беларускай эканомікі. Мой калега Степан Кубік прааналізаваў тэму на інтэрнэт-старонцы Белсату. Сёлета ў першым паўгоддзі валавы ўнутраны прадукт Беларусі вырас на 2,1% у параўнанні з такім жа леташнім перыядам. Пры гэтым у чэрвені тэмпы росту значна запаволіліся і склалі прыкладна 0,3%. Гэта найніжэйшы гадавы тэмп прыросту ВУПу з лютага 2023 года. Асноўнымі праблемнымі сектарамі сталі сельская гаспадарка, прамысловасць і гандаль. Анатоль Харитончык зазначае, што курс беларускага рубля да канца лета істотна не зменіцца, але восенню магчымыя ваганні, асабліва калі расейскі рубель аслабне. Пакуль базавы прагноз, што да канца году пры захаванні мяккай унутранай эканамічнай палітыкі сальда валютнага рынку будзе перамяшчацца ў бок невялікага чыстага попыту на замежную валюту. І, адпаведна, гэта будзе аказваць не моцны, але ціск на паслабленне беларускага рубля. Унутраны попыт таксама слабее. Беларусы сталі менш карыстацца крэдытамі. Падрабязней пра стан айчыннай эканомікі чытайце ў матэрыяле Сцяпана Кубіка на нашай інтэрнэт-старонцы. Сітуацыя на беларуска-польскай мяжы застаецца напружанай. Раніцай аўторка перад пунктам пропуску Берасці-Трэспаль у чарзе стаялі амаль 400 легкавых аўтамабіляў і 25 аўтобусаў. Чаканне можа расцягнуцца да 20 гадзінаў. Журналіст сайту Арсен Руденко прыглядаўся да тэмы. На памежным пераходзе Берасці-Трэспаль людзі скардзяцца не толькі на марудную працу польскіх памежнікаў, але і на так званых толікаў, тых, хто займае чаргу на аўта, каб потым перапрадаць сваё месца. У некаторых выпадках гэта прыводзіць да сварак і нават боек. Некаторыя пасажыры адзначаюць, што ў аўтобусах час чакання пераезду цяпер ад 4 да 10 гадзінаў. На іншых кірунках у бок Літвы сітуацыя таксама непростая. На пераходзе Каменны Лог людзі скардзяцца на павольны рэнтген-кантроль з літоўскага боку, дзе правяраюць амаль кожную другую машыну. Больш пра тое, з чым даводзіцца сустракацца падчас чакання ў памежнай зоне, у матэрыяле на сайце belSat.eu. Андрэй Стрыжак, вядомы прадстаўнік беларускай грамадзянскай супольнасці і сузаснавальнік ініцыятывы Байсол, апынуўся ў цэнтры скандалу. Некалькі актывістак абвінавацілі яго ў недапушчальных паводзінах. Дасыланне інтымных фота без іхнай згоды. На старонцы belSat.eu аўтарка калонкі Наста Захарэвіч распавяла пра сваё бачанне сітуацыі. Паводле Насты, замест поўнага прызнання і адказнасці, Стрыжак абмежаваўся агульнымі фразамі і спробамі маніпуляцыі. Ён не назваў рэчы сваімі імёнамі, не прызнаў шкоды, нанесенай не толькі пацярпелым жанчынам, але і ўсёй супольнасці, што звязаная з Байсол і дабрачыннай дапамогаю. Сітуацыя набыла асаблівы рэзананс, бо вядзецца пра чалавека, які мае рэальны ўплыў і распараджаецца фінансаваннем. Паводле журналісткі, чалавек, які злоўжываў даверам, не мае права заставацца на ўплывовай пасадзе. Стрыжак мусіць сысці. Матэрыял з такой назваю чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Чаму? Прабачце, яшчэ не гэтая тэма, наступная будзе. 20гадовая украінская мадэль Марыя Кавальчук, якую сёлета ў сакавіку знайшлі на ўзбочыне дарогі ў Дубаі са шматлікімі пераломамі, упершыню падзялілася сваёй гісторыяй у інтэрв'ю, дадзеным Ксеніі Сабчак. Калегі са старонкі паслухалі і пераказалі яго.
Дзяўчына распавяла, што разам з некалькімі дзяўчатамі трапіла на вечарыну да маладых хлопцаў. Сярод іх былі дзеці заможных прадпрымальнікаў з Расіі і Беларусі. Кампанія, кажа Марыя, пасля ўжывання алкаголю стала паводзіцца агрэсіўна. У яе забралі дакументы і тэлефон, пагражалі. Аднак яна самая, як сцвярджае, алкаголю не ўжывала. Ёй удалося ўцячы і схавацца ў будынку па-за межамі гатэлю, але маладзёны знайшлі яе, пасля чаго меркавана збілі, ад чаго Марыя страціла памяць. Аднак прыкмет сексуалізаванага гвалту медыкі не выявілі. Цяпер дзяўчына ў Нарвегіі на лячэнні, ёй ужо зрабілі 8 аперацыяў. Сям'я Марыі просіць дапамогі для фінансавання ейнага аднаўлення і вяртання дадому ва ўкраіну. Чаму дасылаць няпрошаныя дэкпікі – учынак на мяжы са злачынствам? Арышты працаўнікоў аграпрамысловым сектары, як гэта паўплывае на эканамічныя паказнікі? Гэтыя тэмы абмяркуем з топавымі экспертамі і эксперткамі. Запрашаю. Ну што ж, спадарства, вітаем вас у студыі Белсат. І хачу нагадаць, што вы можаце падтрымаць нас лайкам або каментаром пад трансляцыю ў Ютьюбе. Толькі азнаёмцеся, калі ласка, з інструкцыяй, як зрабіць. Гэта бяспечна таксама прымаеце ўдзел у нашым апытанні. Сёння мы пытаемся пра ваше стаўленне да сітуацыі з Андрэем Стрыжаком, што варта зрабіць, зразумець і прабачыць яго. Гэта адзін з варыянтаў адказа. Стрыжаку сысці з байсол. Таксама пра такое пытаемся. Гэта правакацыя рэжыму, ёсць варыянт адказаў. І а што тут такога? Ну, як бачым, варыянты адказаў падзяліліся. Вельмі цікава. І цікава, наколькі ці гэтая дынаміка будзе змяняцца цягам эфіра ў выніку абмеркаванняў з нашымі экспертамі. Ну і прыступім, уласна, да іх. Кіраўнік фонду салідарнасці «Байсол» Андрэй Стрыжак высылаў фотаздымкі сваіх геніталіяў беларускім актывісткам. Прынамсі, гэта вынікае з публікацыяў калегаў з Еўрарадыё. Паводле яе вядома, што было такіх выпадкаў 7. Дзве дзяўчыны ананімна падзяліліся з журналістамі сваімі сведчаннямі. Гісторыі выглядаюць надзвычай падобнымі. Пасля серыі кампліментаў, на якія дзяўчыны не адказвалі, Стрыжак высылаў ім фоты сваіх геніталіяў. Сам ён фактычна пацвердзіў абвінавачванні. У допісы ў Фейсбуку Стрыжак выбачыўся перад усімі, каго мог пакрыўдзіць. Назваў свае дзеянні памылкамі, а таксама запэўніў, што яны, цытата, не неслі ў сабе прымусу, карыстання службовым становішчам, імкнення да выгады ці чагосьці такога, не былі вынікам злога намеру ці жадання камусьці нашкодзіць. Канец цытаты. Андрэй Стрыжак – беларускі актывіст і праваабаронца, кіраўнік фонду салідарнасці «Байсол». Ён здабыў вядомасць у 2015 годзе, калі браў удзел у дастаўцы гуманітарнай дапамогі на Донбас. У 2020 годзе Стрыжак арганізаваў кампанію «Бівай COVID-19» для забеспячэння беларускіх больніцаў сродкамі аховы падчас пандэміі каронавіруса. У жніўні таго ж года ён стаўся адным з заснавальнікаў фонду салідарнасці «Байсол». Гэты фонд актыўна дапамагае рэпрэсаваным беларусам. Сам Стрыжак, абвешчаны рэжымам Лукашэнкі ў вышук, на радзіме яму пагражае вялізны тэрмін зняволення. Аліна Харысава, паліталагіня і экспертка офісу Светланы Ціхановскай, знаходзіцца з намі на відэасувязі. Вечар добры, спадарня Аліна. Вітаю. Ну, першае пытанне, так, гісторыя вельмі свежая, но але ўжо офіс выдаў сваю пазіцыю, неўзабаве і агучым. Але вось як вы ўспрынялі, як паліталагіня, як жанчына, гэтую учора гісторыю? Ну, ситуация, конечно, выкликала шок, и первая реакция – это, конечно, осуджение, потому что это у любым выпадку форма харасмента, это у любым выпадку гвалт, потому что когда ты досылаешь без запрошения фотоздымки своих гениталиев, это форма гвалту. А на чым палягае адказнасць лідара грамадскай арганізацыі, калі ён пачынае быць публічным за такія прыватныя, так скажем, крокі? Так, гэта ж прыватнае жыццё, таксама, правільна? Ён пра гэта піша ў сваёй пазіцыі.
Я гэта так не ўспрымаю, таму што калі ты публічнае лицо, якое узначальвае арганізацыю, з якім асацыюецца гэтая арганізацыя, то на табе ляжыць адказнасць за гэтую арганізацыю. То бок зараз вельмі такі вялікі выклік стаіць перад байсолам, таму што гэта вялікая каманда, якая працуе над добрымі мэтамі. Але вось такая сітуацыя, яна можа проста пакласці некую чорную пляму на рэпутацыю ўсёй арганізацыі. І калі ты публічнае лицо, якое прадстаўляе вялікую арганізацыю, трэба пра гэта памятаць, калі такія рэчы вытваряць. Ну, власне, ці можем мы ставіць знак раўно паміж арганізацыяй байсол і стрыжаком паводзінамі аднаго чалавека? Калі, напрыклад, я хочу падтрымаць палітвязня, хочу заданаціць яму, ці паўдзельнічаць у заяўцы на праект нейкі. Чаму мяне мусіць стрымліваць, што адзін чалавек парушыў этыку прафесійную? Маё меркаванне, што гэта, канешне, не павінна так працаваць. То бок гэта каманда, якая робіць сапраўды вельмі добрую справу. І гэта не павінна пакласці вось гэтую пляму чорную на гэтай арганізацыі. Але ўсё ж такі гэта можа так спрацаваць. І калі ты публічнае лицо, то трэба пра гэта памятаць. Зараз наша мэта, каб, па-першае, спрацаваў інстытут рэпутацыі, па-другое, я так лічу, што у гэтай сітуацыі павінен спрацаваць інстытут рэпутацыі, і па-другое, проста не запятнаць рэпутацыю байсола і памятаць, што гэта арганізацыя, яна працуе аўтаномна, і гэта не толькі адзін чалавек. Выдатна вы узгадалі інстытут рэпутацыі, мы да яго абавязкова звернемся, так, у кантэксце таксама іншых гісторый у дэмакратычных сілах. Вы сказалі, што выклік для байсола, але мне здаецца і для ўсіх дэмакратычных сілаў, гледзячы па тым шквалу каментароў і рознага кшталту рэзкіх, у тым ліку рэакцыі у сацыяльных сетках і з боку розных структураў. І офіс Святланы Ціханаўскай літаральна некалькі гадзінаў таму выдаў пазіцыю таксама адносна гэтай гісторыі. Яна палягае ў тым, што я толькі працытую кавалак, наша кансалідаваная пазіцыя у тым, што падобныя сітуацыі датычацца не толькі паводзінаў аднаго чалавека, яны закранаюць шырэйшае пытанне пра то, як асяроддзе мы ствараем дэмакратычнаму руху, і падзяляем, якія ролевыя мадэлі да грамадства ў цэлым і грамадскай думкі ў прыватнасці. Але у гэтай пазіцыі я не знайшоў, дык што рабіць дэмакратычным сілам, якім чынам, якія механізмы маюць зрабіць так, каб падобных выпадкаў больш не здарылася, і, адпаведна, байсол працягнуў сваю дзейнасць. Па-першае, вельмі добра, што гэта ўвогуле распачало нейкую дыскусію, таму што мы можам бачыць, што вельмі шмат каментароў, тое, што мы нават зараз з вами тут сидзім і гэтую сітуацыю абмяркоўваем, гэта паказвае, што гэтая тэма, яна нашмат больш глыбейшая, чым можа падавацца. І нашае грамадства, яно яшчэ не ведае, як на такія рэчы рэагаваць. Таму, па-першае, трэба дыскутаваць. Трэба дамаўляцца нам, як грамадству, ці гэта акей, ці гэта не акей, і калі не, то чаму? Таму што па каментарах таксама можна бачыць, што хтосьці кажа, гэта асабістае жыццё, гэта нармальна, не трэба ў гэта лезці. Трэба проста тлумачыць грамадству, чаму гэта не акей, таму што адна з прычынаў, чаму гэта сітуацыя выклікала столькі каментароў, таму што дагэтуль жанчыны вельмі доўга замоўчвалі такія сітуацыі. І я ведаю, што нават пра Андрэя казалі, у пэўных колах ужо шлі размовы пра тое, ці трэба публікаваць, ці не трэба, і нават Медыажаба, яны апублікавалі сёння вельмі добрую стацью з аўтаркай гэтага артыкула пра Андрэя, пра тое, з чым яна сутыкнулася, і што шмат хто проста не хацеў, каб гэтая сітуацыя выходзіла, каб яе деананімізіравалі. Вось. Таму, па-першае, трэба гэта проста нам абмяркоўваць, дамаўляцца, ці гэта акей, ці гэта не акей, і таксама чакаць на рэакцыю байсолу, таму што ўсё ж такі, я думаю, што гэта не павінна праходзіць бесследоўна. Ведаеце, я не хочу апраўдваць паводзінаў Андрэя Стрыжака, але пэўнае пытанне ў мяне таксама выклікала сітуацыя сведчання адной з дзяўчынаў. Я, можа быць, працытую. Яна пісала так, што сустрэліся са Стрыжаком у бары, каб абмеркаваць працоўныя тэмы, а пазней размаўлялі проста пра жыццё, шмат пра гісторыю Беларусі. У гэтым не было нічога сексуальным падтэкстам з майго боку. Я не спрабавала яго прыцягнуць або падкаціць да яго, але ён пачаў неяк выводзіць мяне на сексуальныя тэмы, пытацца пра мае сексуальныя стасункі, каб яго не пакрыўдзіць, кажа яна, я пачала казаць пра іншае.
Можа быць, праблема насамрэч шырэйшая ў тым, што мы, як грамадства, для сябе нам бракуе разумення вось гэтых паводзінаў, нормы працоўнай камунікацыі, этыкі. Чамусьці дзяўчына наўпрост не сказала, што я не зацікаўленая ў такой камунікацыі, замест гэтага пачала пераводзіць тэму размовы. Ці думаеце, што тут, як бы, магчыма, дзесьці віна палягае не толькі на адным баку? Я не думаю, што віна палягае на адным баку. Канешне, жанчынам трэба там праходзіць нейкія трэнінгі пра тое, як там можна рэагаваць і так далей. Але калі жанчыны сутыкаюцца з сітуацыямі гвалту, і увогуле любы чалавек сутыкаецца з сітуацыяй гвалту, псіхіка яна не паводзіць сябе, як нам можа здавацца лагічна. Працуе механізм «замрі», і мы проста не ведаем, як рэагаваць, мы спрабуем неяк выкруціцца проста з тэмы, каб хаця б не заставацца ў нейкай небяспечнай сітуацыі. Таму абвінавачваць жанчын у нейкай неправільнай рэакцыі, калі ў дачыненні да них паступае нейкая гвалтоўная ці каля гвалтоўная камунікацыя, я не лічу, што можна абвінавачваць жертву. А яшчэ, калі такія выпадкі маюць быць публічныя, апублічаныя, то ці не мусяць яны быць публічныя і адкрытыя з двух бакоў? Не так, што ахвяра сведчыць ананімна на свайго крыўдзіцеля, бо ўсё ж такі чалавек нясе адказнасць, калі ён абвінавачвае іншую асобу. Я думаю, што калі б Андрэй не пагадзіўся і ён падумаў, што яго проста так абвінавачваюць у тым, што ён не рабіў, то ён мог бы звярнуцца спакойна, там, падаць у суд на медыа, якія пра гэтую сітуацыю пішуць. Ён жа зрабіў публічную заяву, дзе ён проста прызнаўся, што ён такія рэчы робіць. Таму ёсць правасуддзе, ёсць механізмы, як можна абараніць сябе ў такой сітуацыі. Жертвы, яны не... Іх ніхто не мае права прымушаць распавядаць гэта ўсё не ананімна. Канешне, тыя, хто распавядае гэта ад свайго імя, гэта для мяне гераіні. Вось нават там у Францыі сітуацыя, якая там здарылася не так даўно з жанчынай, якая зрабіла свой кейс пра згвалтаванне там дзесяткамі мужчын у публічным, каб проста ўсе гэта пабачылі, каб сапраўды ўвесь свет пачуў, якія сітуацыі могуць адбывацца з жанчынамі. Гэта для мяне гераічны паступак, але прымушаць кагосьці так рабіць мы не маем права. Аліна, вы кажаце, што грамадства беларускае не ведае, як рэагаваць на такія выпадкі і сапраўды, і гэта пацвярджаюць апытанне нашае цяпер. Дарэчы, хто яшчэ не прагаласаваў, калі ласка, заклікаю зрабіць гэта, бо яно ананімнае і бяспечнае. Ну і ў адказ на тое, што вы думаеце пра сітуацыю са Стрыжаком, дзе варыянты былі зразумець і прабачыць, ці варыянт Стрыжаку сысці з Байсова, ці трэці варыянт гэта правакацыя рэжыма. Аліна, не паверыце, ці можа паверыце, але амаль вось па 30% і больш-менш размеркаваліся адказы. Ну, Стрыжаку сысці з Байсол гэта самы папулярны варыянт, 36%. У сувязі з гэтым, што далей будзе з фондам і якім чынам вось гэты інстытут рэпутацыі, пра які вы указалі, што вось это ён мае спрацаваць, так, у гэтай сітуацыі мае дапамагчы. Можа, распавядзіце, што гэта за інстытут рэпутацыі, з чым яго ядуць? Ёсць некалькі варыянтаў, то бок, гледзячы ад сітуацыі, могуць ці пакінуць супрацу нейкую з гэтай арганізацыяй, што я лічу у гэтым выпадку будзе дрэнным варыянтам спрацавання інстытута рэпутацыі, таму што Байсол ўсё ж такі добрая арганізацыя, то, што мы з вамі абмяркоўвалі, гэта не толькі адзін Андрэй. Іншыя варыянты гэта ці калі чалавек сыходзіць з арганізацыі, як вось, напрыклад, таксама некалькі дзён таму была вельмі вядомая сітуацыя, як SEO кампанія Астронамер на канцэрце Coldplay з любоўніцай, з каханкай быў заўважаны, і ён звольніўся. Можа такое спрацаваць у гэтай сітуацыі? Так, і яна. Можа такое спрацаваць у гэтай сітуацыі, ці таксама можа проста быць іншы абраны прадстаўнік публічны гэтай арганізацыі. Ну і тады вот давайте пра гэты інстытут рэпутацыі, бо не толькі Андрэй Стрыжак, шмат у нас яркіх постацяў, лідараў у дэмакратычным руху. Адзін з іх гэта Сергей Ціхановскі, які літаральна месяц таму быў вызвалены, так?
больш-менш месяц таму, але як вызваліўся, так паспеў заявіць пра магутны удар па рэжыму цягам 3 тыдняў. Ну, такая гісторыя, што 3 тыдні сёння якраз мінаюць, але пакуль яшчэ да той гісторыі яшчэ наступная цытата Ціхановскага і заява абурыла іншых, у тым ліку прэзідэнта Літвы, так, заява у інтэрв'ю «Жыццё Маліна» Ціхановскага пра тое, што беларусы як вот архіпелаг, так і такія астравы могуць аўтаномна раскіданыя па свеце, аўтаномна кіравацца как-то, так, арганізоўвацца так такія аўтаноміі. Ну і ўжо ўмяшаўся літоўскі прэзідэнт, які сказаў, ну, відаць, спадар Сергей доўга сядзеў і так і не да канца усведамляе сітуацыю. Ну вось дзве такія гучныя заявы, так, якія, ну, маглі таксама пэўнай шкоды нарабіць і прыхільнікам Ціхановскага дэмакратычным пераменам і ўнутры Беларусі. І вось як это вяжацца з гэтым інстытутам рэпутацыі ў гэтым выпадку, так? Што мы павінны рабіць, як вот ацэньваць гэтыя заявы Ціхановскага? Усё ж такі гвалт з выказваннямі будзе не вельмі правільна параўноўваць. Але ў такім выпадку мы проста павінны запытваць. То бок у гэтай сітуацыі, у такім выпадку, інстытутам рэпутацыі у пэўным сэнсе будзе проста служыць яго падтрымка. То бок якіясь людзі, яны будуць прадоўжваць яго падтрымліваць нават пасля такіх выказванняў, якіясь адыдуць у бок і скажуць, ну, напэўна, я тады да іншага некай лідара пайду. Гэта свайго рода таксама інстытут рэпутацыі. Таксама можна задаваць чалавеку пытанне. То бок гэта не сітуацыя гвалту, гэта не сітуацыя, за якую можна нават там паскардзяцца ў суд у той жа. Гэта сітуацыя звычайная, палітычная, калі проста нейкія выказванні могуць кагосьці абурыць і адцягнуць частку аўдыторыі ад палітыка ці там лідара і так далей. Ну і так, можа, сакрушальны удар яшчэ будзе. Чакаем яго. Спадара Леніна, я б яшчэ, можа, зачапіўся толькі за тое, што вы казалі, вот тое, што многіх триггернула. Я з вами згодны, але вы звярнуліся, што триггернула, таму што многія жанчыны, дзяўчыны, яны раней хавалі так падобнага кшталту, так, камунікацыю з мужчынамі. Але триггернула абодва бакі, і мужчынаў, і розныя арганізацыі таксама. Што вот канкрэтна, думаеце, на вашу думку, триггернула ў гэтай гісторыі беларусаў усіх? Ну, па-першае, гэта такая інтымная тэма, і вельмі часта, калі гэта датычыцца вось такой тэматыкі, гэта можа быць вельмі такім вялікім выбухам у публічнай прасторы. То бок гэта адна з прычынаў. Іншае, гэта тое, што мы вельмі мала кажам яшчэ вось пра гэты гвалт, пра тое, з чым сутыкаюцца розныя людзі, і гвалт, ён не толькі ў дачыненні да жанчын, ён вельмі часта і ў дачыненні да мужчын бывае, хаця часцей, канешне, з боку мужчын у абодвых выпадках. І гэта тое, пра што яшчэ там 2 дзесяцігоддзя таму зусім не казалі, гэта было як частка нормы, пасля гэта проста пачалі замаўчваць, а зараз пра гэта пачалі казаць. І калі ў іншых там краінах гэта ўжо больш часцей там уздымаецца ў публічнай прасторы, мы пра гэта не казалі, таму што ў тым ліку не хацелі запятнаць рэпутацыю кагосьці з дэмакратычных сілаў, таму што ў гэтай сітуацыі таксама выбухнула гэта тэма з-за таго, што з самой фігуры Андрэя Стрыжака, таму што ён вядомая фігура, ён асацыюецца з арганізацыяй, якая робіць вельмі добрыя рэчы. І вось тут такое апынулася. То бок гэта такі вялікі кантраст, які таксама дадаў вось гэтай моцы, гэтаму выбуху публічнаму. Ну вось Андрэй Стрыжак выбачыўся і фактычна прызнаў сваю віну. Ці дастаткова гэтага для таго, каб ён аднавіў сваю рэпутацыю, што, на вашу думку, мог бы зрабіць яшчэ? На маю персанальную думку, гэта было выбачэнне, канешне, але яно было такое, трошкі са зняццём віны з сябе. Што я выбачаюся, што камусьці гэта магло дачыніць нейкія дрэнныя пачуцці, гэта не было маёй мэтай. Ён павінен несці адказнасць за свае ўчынкі, і у тым ліку у тым выглядзе інстытута рэпутацыі, пра які мы з вами казалі. То бок я чакаю нейкай рэакцыі ад самого Байсолу, ад іншых прадстаўнікоў гэтай арганізацыі, таму што для мяне, напэўна, самым такім значным паказчыкам таго, як мы з такімі тэмамі працуем у беларускай супольнасці, будзе менавіта рэакцыя Байсола. Таму што калі мы гэту сітуацыю проста апусцім і праігнаруем, то гэта проста, па-першае,
пакажа іншым там жанчынам, якія сутыкаюцца з такой сітуацыяй, што няма сэнса пра гэта казаць, то бок ты распавядаеш пра гэта публічна з сітуацыяй, якая цябе там, ну, я не ведаю, магчыма, нейкую траўму табе нанесла, а ніякіх наступстваў не мае гэта, таму ну, няма сэнса пра гэта нават распавядаць. Па-другое, мы пакажам, што ну, інстытут рэпутацыі не працуе, то бок нават якія б там дрэнныя рэчы чалавек не рабіў, можа там яшчэ горш хтосьці штосьці зробіць, то ніякіх наступстваў для яго не будзе. То бок паказчыкам у гэтай сітуацыі павінна стаць рэакцыя байсола, і на іх зараз ляжыць вялікая адказнасць. Так, будем чакаць. На яе дзякую вялікі. Аліна Харысова, паліталагіня і экспертка офісу Святланы Ціхановскай была з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошні скандал, у цэнтры якога апынуўся кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак. І да іншых тэмаў. Трывожныя чаканні ад восені. Інфляцыя пад 9%, рост долара і магчымае прыпыненне росту заробкаў. Гэткі прагноз датычна стану беларускай эканомікі зрабілі ў даследчым цэнтры «Бярок». Сёлета ў першым паўгоддзі ВУП Беларусі вырас на 2,1% ў параўнанні з такім жа леташнім перыядам. Пры гэтым у чэрвені тэмпы росту эканомікі запаволіліся і склалі прыкладна 0,3%. Гэта найніжэйшы гадавы тэмп прыросту ВУПу з лютага 2023 года, зазначаюць эканамісты. Асноўныя праблемныя сектары сельская гаспадарка і прамысловасць. Праблемы ў прамысловасці звязаныя са слабым попытам у Расіі. У чэрвені раслі і без таго вялікія запасы гатовай прадукцыі. Яны дасягнулі максімуму за 10 гадоў. Унутраны попыт таксама змяншаецца. Беларусы пачалі меней карыстацца крэдытамі праз іх недаступнасць. Зрэшты, нягледзячы на слабую дынаміку беларускай эканомікі ў другім квартале, заробкі працягваюць расці. Намінальная налічаная сярэдняя заработная плата работнікаў Беларусі ў траўні сёлета склала больш як 2600 рублёў. І гэта на 19,5% больш, чымся годам раней. Аднак у Бэрок папярэджваюць, у наступным годзе рост заробкаў у рэальным выражэнні складзе ўсяго 1-2%. Інфляцыя цяпер вышэйшая за запланаваныя ўрадам паказнікі. У чэрвені гадавы паказнік склаў 7,3%. Увосень яна можа падвысіцца нават да 9%. Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы рынок» з намі на відэасувязі. Вітаем вас. Вечар добры, спадар Андрэй. Добрый день. Так, ну, пачнем. Канешне, справаздача не ваша, а Бярок. Але вось як вы яе ацэньваеце, ці сапраўды такія пагрозлівыя прагнозы маюць пад сабой глебу, так, і ўжо бліжэйшыя месяцы? Ну, это же отчет бюро, как его можно оценивать, кроме как абсолютную истину. Вот. Ну, действительно, на самом деле, там все у нас выглядит не очень хорошо в белорусской экономике, и, в общем, мы видим, что, ну, собственно, все то, о чем предупреждали там в конце прошлого года, в начале этого года, оно сейчас реализуется потихоньку, да, предупреждали там и про то, что инфляция будет выше запланированной, и про то, что экономика будет замедляться, и про то, что промышленность наша, теряющая рынки сбыта, перестанет расти и даже начнет снижаться. Ну, как бы все это происходит. Ну, вось уласна пра заніжэнне росту ВУП 0,3%, гэта найніжэйшы тэмпавы паказальнік прыросту з 2023 года. У чым вы бачыце прычыны, наколькі гэта істотна і сур'ёзна будзе ў доўгатэрміновай перспектыве для нашай эканомікі? Так, я толькі ще пашырю. Гэта вот нешта змяніла ў беларускай эканоміцы? Вот мы нейкі рубікон перайшлі? Ну вот, ну, во-первых, хочу уточнить, 0,3% это рост промышленности. Собственно, сама экономика, то есть ВВП, ВУП, вырос на 2,5%, да, процента. Вот, как бы 0,3% это рост промышленности. Надо понимать, что вот этот рост промышленности 0,3%, он означает, что на самом деле, ну, это как бы накопленный рост, да, там вот промышленность хорошо, более-менее хорошо росла в начале года, а последние 2 месяца она уже не то, что не росла, она уже снижалась, там 1% май, там 3% июнь, вот, в начале года она росла, но это тоже не было, не сказать, что было очень хорошо, потому что как бы, ну,
производили, можно сказать, по инерции, да, там экспорт у нас уже в Россию упал, продукция не продавалась, продавалась плохо, но все равно производили, и в результате у нас вот складские запасы выросли до 83% от месячного объема производства. В начале года это было всего 60%. 83% это очень много, это больше, чем было во времена эпидемии ковид, когда, ну, вот, в принципе, мировая экономика, она, можно сказать, стояла, и мы тогда работали на склад. То есть 0,3% роста промышленности означает, что промышленность перестала расти, что промышленность начала снижаться. Вот, поэтому, ну да, это довольно важная цифра. И это означает, что по июлю мы уже, скорее всего, будем наблюдать в промышленности или нулевой рост, или даже там небольшой какой-то спад, там 1,2%, если не случится ничего очень хорошего, или наоборот, чего-то очень плохого. А вось уласна я только можу удакладню. У нашым матэрыяле мы сцвярджалі пра тое, што так за паўгода на 2,1 вырас ВУП, але ў чэрвені менавіта тэмпы росту запаволіліся. Так, это за месяц. Так, это за месяц. Так. Извините, я просто не понял. Так. Потому что у нас как раз промышленность выросла всего только на 0,3% за полгода, так что такое совпадение цифр, да, прошу прощения. Но на самом деле это все равно все остается актуальным. Так, Андрей, а вось вы кажаце, што калі там нічога так не здарыцца. І гэты прагноз бюрок, который вельмі трывожны, але пры гэтым ён ж таксама пісаўся па некаму умоўна аптымістычнаму сцэнару, што ніякія чорныя лебедзі не прылятуць. Вось на дадзены момант вы бачыце такі варыянт чорных лебедзяў, так, бо ў эканомікі беларускай фактычна няма запасу, так, да нейкія вот такія новыя шокі з боку. І калі так, то адкуль яны могуць прыляцець? Якія выклікі? Ну, черный лебедь на то и черный лебедь, что нельзя предсказать. Вот. Но на самом деле, что может случиться плохого? Ну, если мы говорим, то давайте говорить, не оставшийся уже месяц, может быть, тогда июль, да, потому что сколько там того июля-то осталось. Давайте уже говорить там на несколько месяцев вперед. Что плохое может произойти? Да много чего плохого может произойти. На самом деле, самое плохое, что может произойти, это то, что может произойти с российской экономикой. Там санкции, вот те, которые ввел Евросоюз, или те, которыми грозит тем более Трамп, еще больше подорвут российский нефтяной экспорт. В России там российская экономика, она выходит из строя целыми отраслями, да, и когда это вот происходит, мы не знаем, когда случится какой-то эффект домино, да, потому что мы вот этого не можем предсказать, потому что это зависит будет от конкретных обстоятельств. Потом, российские банкиры предупреждают о том, что на горизонте года в России может случиться банковский кризис. На горизонте года это значит, что он может случиться и до конца года. Потому что вот по оценкам российских банкиров, на самом деле положение российских банков хуже, чем то, которое есть по официальной статистике. Поэтому вариантов, что может случиться плохого, их на самом деле очень много. Честно говоря, меньше вариантов, что может случиться хорошего. Из хорошего может случиться, если вдруг отменят санкции, и белорусский калий впустят через Литву на Клайпеду. Пакуль што гэтым і не пахне, так. Якраз Літва днямі сёння заявіла афіцыйнае кіраўніцтва, што не плануе адмяняць санкцыі на транспарціроўку калія. Пакуль там выклікі чорнай лебедзі гадуюцца ў Расіі, так, з банкавым фінансавым крызісам, можа гэты белы лебедзь, і добрае, што можа здарыцца, это апошняя палітыка беларускіх уладаў датычна працаўнікоў аграрнай сферы. Яшчэ пару месяцаў таму гэта былі сотні крымінальных справаў, так, а цяпер нават сёння на 5 кіроўных пасадаў, так, на 5 асобаў прадпрыемстваў АПК Беларусі заведзены крымінальныя справы, так. І таксама бюрок кажа, што акурат аграпрамысловы сектар, ён таксама адзін разам і з прамысловым самае крызіснае ў нашай краіне. І сілавікі пакуль што узяліся падымаць паказнікі, прынамсі паводле пасадак, так, аграрыяў. На вашу думку, такая палітыка ўладаў, гэта реально некая эканамічная мэтазгоднасць, ёсць такіх масавых рэпрэсій, назовем это так, масавых арыштаў у аграрыяў, ці гэта все-таки палітычныя нейкія дзеянні? Бо цяпер мы бачым, і прапаганда гэта падкрэслівае Лукашенко, што на гэта робіцца ўхіл. Нам галоўнае сельскую гаспадарку.
Я бы сказал, что это вообще параноидальное действие, да, на самом деле. Ну, когда вы начинаете там... Ну, смотрите, да, вот есть такой, как бы, такой белый кит у белорусских властей – собрать урожай 11 миллионов тонн зерна. Вот я не знаю, откуда взялась, честно говоря, цифра 11 миллионов тонн зерна, но она есть, и вот они уже который год, они говорят, урожаю, требуют от урожая вот этих контрибуций и репараций в 11 миллионов тонн зерна. Каждый раз урожай сопротивляется, и собрать 11 миллионов тонн зерна у них не получается. В этом году для этого, ну, на самом деле, как бы условия гораздо хуже, чем в прошлом, когда урожай был 10 миллионов. Поэтому, ну, ничего реального они сделать не могут. Ну, потому что, в конце концов, погода еще, собственно, не благоприятствует, да. Но зато они могут имитировать какую-то бурную деятельность. Вот давайте мы посадим там руководителей хозяйств, давайте мы скажем, что мы не собрали урожай, потому что воруют. Ну, воруют, наверное, ну, как бы, ну, вряд ли это имеет такое макроэкономическое значение, чтобы вот у нас обвалить все наши сельскохозяйственные показатели. Поэтому, ну, ни экономического, да я даже и политического особого смысла не вижу. Это просто, как бы, ну, я не знаю, продемонстрировать, что мы вот что-то делаем, мы кого-то сажаем. Вот, ну, как штрафы на магазины за отсутствие картошки. Ну, картошка в штрафах не появится, правильно? Но зато мы вот продемонстрировали заботу о населении. Кого-нибудь оштрафуем, картошки не будет, но нам будет приятно, получим глубокое моральное удовлетворение от этого. Так. Андрей, дякую вам вялікі за сённяшнюю размову. Андрей Махоўскі, эканаміст, так, і ведаўца праграмы «Оптимум», быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнія прагнозы эканамічныя з боку бюро, ну і іншыя навіны з гэтай сферы. Я прапаную падсумаваць вынікі апытання на заканчэнне. Што ж, большасць усё ж такі нашых гледачоў выказалася за тое, што Андрэю Стрыжаку варта сысці з байсол. І пароўну на ўзроўні 22-24% прагаласавалі за варыянт зразумець і прабачыць, і гэта правакацыя рэжыму. Дзякую усім, хто прыняў удзел у гэтай апытанцы. Вельмі, я думаю, карысна будзе многім зразумець, у якім грамадстве мы жывем. Ну і паступова сталець, дзякуючы у тым ліку і такім гісторыям. Всё, у нас на студыі Белсат, і пераходзім да агляду найцікавейшых публікацый нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Гомельская фауна падкідвае нечаканасці. Паглядзіце, каго знайшла на поўдні Беларусі. Як высветлілася, дзікаабраз збег з зоапарку. Цяпер ён някепска пачуваецца ў беларускіх лясах. Паглядзець на незвычайнага госця можна на старонцы Белсат у інстаграме. Олівер Окунь з Чикага з дзяцінства еў бабуліны дранікі, а калі даведаўся, што ягоныя карані паходзяць з Беларусі, пастанавіў навучыцца мове продкаў. З гэтай мэтаю ён прыехаў на фестываль «Тутыка» на Падляшшы, які традыцыйна збірае беларусаў. Глядзіце інтэрв'ю ў тэлеграм-канале Белсату, а яшчэ больш цікавых асобаў і карысных матэрыялаў вы можаце знайсці на YouTube-канале Белсат Лайф. Я вельмі кахаю музыку, асабліва беларускую музыку, і таксама гэта была магчымасць быць у беларускай мовнай атмасфере. США гэта краіна мігрантаў. І я не ведаў, адкуль я і чаму я. І то ёсць пытаў у бацькі, і ён сказаў, што мы з Беларусі. І я хацеў размаўляць на той жа мове, на якой продкі размаўлялі.
Японскі спартовец Хіраноры Накадзіма на ўласным прыкладзе паказвае, чаго можна дасягнуць трэнаваннямі. Больш незвычайных і цікавых відэа глядзіце на фэйсбук-старонцы Белсату. Мне прыгадалася якраз відэа Сергея Ціхановскага, як трэніруе. Ёсць так, спадарства можа не ў нашых сетках, але пагугліце. Да наступнай тэмы. Гэты код настолькі знакаміты, што нават мае сваю пазнаку на Google Maps. Ён жыве ў Грэцыі, ды рэгулярна збірае турыстаў. Зрэшты, каб паглядзець на гэтага кота, зусім не абавязкова выпраўляцца ў Грэцыю. Зрабіць гэта можна проста цяпер у нашым эфіры, а яшчэ на старонцы тэлеканалу Белсат у Інстаграме. На гэтым у нас усё. Дзякуем за вашу ўвагу і каментары, а таксама ўпадабанне. З вами працавалі Юлія Лабанова. Алесь Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце.